chodź do konika nóżką tepce, nie chodź do dziewczyny, co cię nie chce, bo każda dziewczyna chwiejąca jak ścina kochałaby chłopca co godzina. Pamiętaj dziewczyno na me słowa, co ci je powiedział wieczór wczoraj. Z innym chodzić będziesz, a mnie kochać będziesz, pamiętaj dziewczyno, płakać będziesz. Tradicinę kapelu Šventė. Labai džiaugiamės skirtingų šių kultūros centrų ir linkime visiems gerų akimirkų. Vytame! Vytam všetkých pánstva bardzo srdečně na kolejnym přeglądě kapel i muzykantów w Czarnym Boże, ale tegoroczny przegląd jest troszkę inny, bo nam się cała rodzina tych muzykantów rozszerzyła i mamy oprócz kapel jeszcze takich solistów, tu mnie podpowiadają samouków, ale to nieprawda, to co od Pana Boga to nie jest samoukowne, więc mamy jeszcze solistów, muzykantów, a plus jeszcze do tego gawędziarzy, takich ludzi z bardzo podwieszonym językiem, którzy różne fajne plotki nam dzisiaj opowiedzą. A więc, moi drodzy, mamy dzisiaj 9 kapel i 15 takich uczestników indywidualnych. Laworyszki, a wieś Slabada. Jest to pani, która dużo, dużo mówi, podchodzi do mikrofonu. Мікрофони ближай. А я ці опові байка о Матею. Недалеко Калабору жив старий ляшнік Матей. Мів ён жонку Теодору, а з єю паукапи дзяцей. З нею паукапи дзяцей. Тяжко бився цілий век, сиротою був ён з малих лет. Треба ж було, рано женився і пішов по службі у світ. Тяжко було розживатися, землі ні куска, стали діти знаходитися, що год, то дочка. І багатий знає з тою смагу, що так з дочками робить. Тепер, братцы, без посагу, таки тавар трудно збыть. Узявся наш Матей за головку, а уже у жонки осмая дачка. Треба ж продать и коровку, и последнего бычка. А хрещбины то не жарты. Треба ж кумов запросить, дать им выпить водки не две кварты, закусить. Грызла ж яго жонка і Тадора, што ён дочак не ўбіраў. Меў немала гора наш Мацей, што рабіць і сам не знаў. Але чуў ён раз такую казку, што казала колісь маць, быта можна ўбіцца чарту ў ласку і душу сваю прадаць. Можна найсці папараці кветку, а яна цвіце на святого Яна улетку. Чорт паможа скарб той найсці. Будзе той васолы і багаты, а чорт будзе ўсё рабіць, хоць нікуды не ідзі з хаты. Ну і пашоў Мацей нас да лесу. Цэлу ноч ён прасядзеў і на папараць глядзеў, добра аглядаўся, ужо і душу сваю бесу аддаваў. Але чорт і свет не паказаўся. Мне і чорт не спагадае, як мне тут забагацець. Вот уж доля праклятая, няхай згіне прападзець. Але меў раз наш Мацей цяжкі сон, бо нагнаўшы ён алею, добра кашы з ім пад'еў. Ідзець наш Мацей уночы дадому з лесу. Глянь, гарыць агонь.
без лому, быццам свечечка якраз. Пэўне скарб не паказаўся, думаў наш Мацей. Зняўшы шапку, перажагнаўся і давай зямлю капаць. Капаў-капаў, аж потліўся. Закіпела ў жылах кроў, а як штурхнуў і разбіўся поўны саганду катоў. Вось багаты буду, думаў так, толькі як занесць да хаты. Стаў ён класці ў кішэнь, а кішэнь трашчыць і рвецца. Ён за пазуху папхаў. Глядзіць, многа астаецца і паловы не забраў. Лепш прыеду з возам, думаў так. А каб не згубіць і следу, спусціў порткі, зрабіў знак. І зноў капае, са ўсім змогся. Быццам скарб зарыў ён зноў. І зрабіў ён знак наверху, аж эха разляглося. Тут у сне Тадора пачула. Глядзі, Мацей, што ты зрабіў, каб ты прапаў. Ціха, не мяшай ты мне, Тадора. Скора будзем мы багаты. Хваця нашым дзецям, табе і мне, адказаў ей муж у сне. Бабця, вам не можаце, што я на бацьку глядзець? Ну, мога, але так а троха весельша, бо бабці Эвцы і дзеду Тамашу. Бабка Эўка, дзед Тамаш, паехалі на кірмаш. Як паехалі учора, то і не маі дзісі. Але што павезлі прадаваць, гэта ж можна зрахаваць. Дзве курыцы, кабана і ашміну пшана. Распрадалі ж яны свае тавары, зашлі выпіць горкай гары. Дзед паставіў паўбутэлькі, а баба цэлую бутэльку. Напіліся, наеліся ў распрох. Чуць пралезлі праз парог. Дзед сеў за пана, баба за фурмана. Хіп бы баба не спала, то й кабылка трапятала. Як абое паснулі, ім кабыліцу свіснулі. Як прачхнуўся, што дзед, глядзь, кабылы нет. Ды на бабу ён зароў, ах ты старая псякроў. Дзе кабылу ты падзела, ты ж наперадзе сядзела, дзе кабылу ты падзела? Бабця, а что это значит дукат и пасах? Детка, дукат то такие пенёшки. Як ты росли, то перш были такие дукаты пенензы. А ты ж не видела, але я то шишку слышала от бабці такой Рені Юцкевичовой, которая мешка в петрулишках. Кедыш я завёза до тебе, она нам венцы упове еще. А пасах то вяну по-нашему. Ну, чтобы мели богатство, девчины выходили замуж, мели кедыш куфер, шафа. Як богатше, то й крова давалі. Ну, то чэба й тобі дзецку збераць пасах. А ца то такяго ашміну пшана? Ну, то ашміну пшана то я вем. Але можа хтось на салі, хто за старшых осуп ве. Яка то є твага ашміну пшана? Можа хто от поля? Іля то є? Яка то є твага? Може староста ве? Ну я, хто опой, отпове? Не, неправда. Не, а то є три пуди, то Іля бенді. Дякую.